Улады працягваюць палохаць беларусаў. Так званая дэпутатка, у мінулым сумна вядомая міністрка інфармацыі Лілія Ананіч, якая душыла незалежную прэсу, кажа, што на падпіску за экстрэмісцкія тэлеграм-каналы беларусы будуць несці крымінальную адказнасць. Што праўда, у законе пра гэта ні слова, але якія законы, калі дыктатару не да законаў? А ў Пружанах перад днём маці сілавікі зладзілі цэлае паляванне на мясцовых актывістаў, ператрусы, затрыманні ды пагрозы забраць самае важнае ў жыцці беларусак дзяцей. Студыя Белсат, Віталь Бабін, самыя гарачыя падзеі чацвярга, абмяркуем неўзабаве, не пераключайся. Родилась такая идея, что от имени сыновей и мужей поздравить жен и матерей с Днем Матери. В первую очередь надо подумать о том, что ты мама героя, что ты исполнила свой долг и воспитала достойного человека. Надо научиться себя поддерживать, потому что первое, что падает в стрессе, это самооценка. Это, наверное, очень трогательно. И в такой трудный для них момент, в такой трудный период испытаний для семьи, они получают такую маленькую частичку добра и заботы. У Беларусі налічваецца 89 жанчын-палітзняволеных паводле звестак праваабарончага цэнтру «Вясна», з якіх 24 ўжо адбываюць пакаранне ў гомельскай жаночай калоніі. Это журналісткі, студэнткі, валанцёркі, праваабаронцы, актывісткі, жанчыны самых розных прафесіяў. На волі іх чакаюць бацькі, сяброўкі, сужэнцы і, вядома ж, дзеці. Сёння адзначаецца Дзень маці, аднак настрой не зусім святочны. Нашыя сённяшнія гераіні – маці ды патрыёткі, якія былі вымушаныя праз пераслед бегчы з Беларусі, краіны, дзе, са словаў Наталі Качанавай, пад адмысловай абаронаю мацярынства і дзяцінства. Ганна Сунгурова, асуджаная на 3 гады абмежавання волі, здолела выехаць з Беларусі. Вітаю вас. Здравствуйте. А таксама спадарня Алена Гулевіч, якая разам з сям'ёй пакінула родныя Пружаны, а цяпер жыве ў Польшчы. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадарня Ганна, напэўна, да вас хацеў бы першае пытанне задаць. Як вы сёння святкуеце гэты дзень? Дзень маці ў вымушанай эміграцыі. Вось пасля тых падзеяў, якія адбыліся з вамі, калі вы выехалі з Беларусі, ну, фактычна ўжо пасля таго, як вам аб'явілі гэты прысуд. Ну, назвать это праздником очень тяжело, потому что двое старших моих деток остались в Беларуси, и здесь я нахожусь только с младшей дочкой. Ну, целый день в обнимку, если честно, конечно. Очень хочется увидеть семью, очень хочется увидеть детей старших, очень скучаем по ним. Опять же, там мама осталась, которую хотелось бы обнять и поздравить, поэтому все это оставляет не очень хороший след на душе, и праздничного, ну, крайне мало. Настроение, ну, я бы не сказала, что очень празднично. Тем более столько людей за решеткой остаются, у кого детки непонятно где, и кого-то вывезли из страны, кто-то в Беларуси остался, и их судьбы пока что не решены. Если честно, отмечать не хочется, хотя, наверное, надо порадовать себя, но пока не готовы. Разам з тым, вось трывожныя звесткі прыходзяць з Пружанаў, з роднага гораду для вас, спадарня Алена. Там у сям'і Лаптонавічаў спрабавалі забраць дзяцей, бацьку асудзілі, маці вось затрымалі на днях. Магчыма, вы ведаеце нейкія падрабязнасці, што там адбылося? Ну, все получилось очень страшно. С утра произошла какая-то просто-напросто облава. Как к вечеру мы узнали, забрали 6 человек из Пружан именно. Там был и ОМОН, и лицом в пол, и тому подобное. Все было непонятно, были обыски у этих людей, у родителей. Дети напуганы, естественно. Никто ничего не объяснял.
З чым гэта можа быць звязана? Ці вы ведаеце, што ўкідваюць вось сям'і Лаптановічаў? Ну, семья Лаптановичей — это очень смелые, честные люди, поэтому на них могут, так сказать, повесить все, что угодно. Спадар Нігана, Такие люди неудобны в державе. Спадар Нігана, вось да вас наступнае пытанне. Ведаю, што, напэўна, гэты шлях вось пераадолення і выезду з Беларусі для вас быў цяжкім. І ўсё ж такі вы, пражыўшы вось падобную сітуацыю, ці сёння вы пачуваецеся ў бяспецы? Ну, конечно, да. Я в безопасности, это однозначно. Спасибо польскому государству, что принимает нас. И хотелось бы видеть здесь всех, кто остается в опасности, пожелать им взять себя в руки и оставить там все и переехать хотя бы ради счастья своих детей и ради того, чтобы не попасть опять в тюрьму, потому что в моей ситуации было ясно, что рано или поздно это случится. Поэтому вот пришлось пойти на этот шаг. Хотя хотелось бы, конечно, оставаться и бороться дальше, но мне кажется, со стороны отсюда больше можно сделать, чем из тюрьмы. До рэчы, рэпрэсіі, з якімі сутыкнуліся беларусы пасля мірных пратэстаў, закранулі, бадай ледь не кожную сям'ю. Ціск і гвалт працягваюцца да сёння. Вядома, найбольш перажываюць матулі вязняў. Яны найвастрэй адчуваюць боль і пакуты сваіх дзяцей, па сутнасці падзяляючы іх лёс, праходзячы праз катаванне разам з імі. Як можна, галоўна, трэба падтрымліваць сябе ў гэты час. Мы празмаўлялі з псіхолагам Аллай Марціновіч, якая таксама была рэпрэсавана дзеючымі ўладамі. Давайте паслухаем яе, а пазней вернемся ў студыю, каб працягнуць нашу размову. В первую очередь нужно поменять отношение к существующей ситуации. Нашим людям это очень тяжело дается, потому что белорусы так устроены, что чаще всего они концентрируются на негативе, накручивают ситуацию и прочее. Поэтому в первую очередь надо подумать о том, что ты мама героя, что ты исполнила свой долг и воспитала достойного человека. Надо научиться себя поддерживать, потому что первое, что падает в стрессе, это самооценка. И над ней нужно немножко поработать. Можно еще больше каких-то суждений себе добавить, да, о том, что ты хорошая, например, мать каких-то простых, там, ты замечательная, там, ты идеальная. То здесь подойдет все то, что будет работать на позитив. Второе – это волонтерская такая, может быть, не столько работа, сколько компания, там, да, группа людей. Если ты в ситуации с людьми, у которых похожие проблемы, то вы можете автоматически поддерживать друг друга. Если ты кого-то поддерживаешь с такой же проблемой, то тебе автоматически становится легче. Спадарня Алена, ведаю, што на вас аказвалі ціск у родных пружанах вось праз дзяцей. Ведаю, што так званыя праваахоўнікі пісалі лісты ў дзіцячы садок, таксама прыходзіла адмысловая камісія. Распавядзіце, як гэта адбывалася? Гэта вось было так відавочна, што менавіта на вашу сям'ю аказваўся ціск менавіта праз вашых дзетак? Да, конечно, все было понятно. За нами ходили, меня забирали с работы на так званые гутарки профилактичные. В школу и в сад 2 раза приходили письма из РОВД с фотографиями, где я участвую, непонятно в чем, ни в чем я не участвовала. Заведующая садика в один прекрасный день сказала: ну вы же все понимаете, у вас просто заберут детей. Спадар Нігана, вось у вашым выпадку вы некаторы час знаходзіліся на валадарцы, адмыслова ведаю, што позней вас судзілі менавіта вось па фактам таго, што вы дапамагалі людзям на пратэстах, так, падвозілі іх, калі гэта трэба было. Як вы вось перажывалі вось гэтую разлуку са сваімі дзецьмі? Якая у вас была, магчыма, псіхалагічная сувязь з імі ўвесь гэты час? Чым вы піталіся ў гэтыя месяцы знаходжання за кратамі? Ну, подпитка это были письма, конечно же. Там, где были фотографии, там, где были пальчики моих детей, там, где мой младший ребенок, дочке было тогда 11 лет, писала, рисовала сердечки, неумелые письма, хотя она даже не знала, что я нахожусь в тюрьме в этот момент, и писала мне в командировке. Но вот это, наверное, была такая самая большая подпитка, то, что я знала, что ребенок остался в семье, остался с моей мамой, и
вроде бы как через адвоката передавали, что ничего уже не угрожает, и что наша учительница, которая огромное спасибо, классная руководительница, она сделала все, чтобы Вику из семьи не забрали, мою дочку. Поэтому вот месяца 3, наверное, тюрьмы, это было тяжелое психологическое состояние. Мы не знали, что будет, как будет, и боролись за то, чтобы моя дочка осталась дома. Вот. И, конечно, благодаря вот действиям неравнодушных людей все у нас хорошо. Поэтому вот, наверное, это меня и подпитывало все эти 7 месяцев долгих. Спадарня Лена, ведаю, што вы ўжо з весны знаходзіцеся па-за межамі сваёй радзімы. Таксама вось улады ўвесь час даводзяць, што дзецям не месца на гэтых масавых пратэстах, аднак у тым ліку у факт вашай віны вам у тым ліку укідвалі тое, што у вас былі фотаздымкі з вашымі дзецьмі з чырвона-белым сцягам. Скажыце, вось, калі ласка, сёння, вось, разумеючы ўсю гэтую сітуацыю, ці маглі б вы сказаць, што ўсе гэтыя пакуты, расстанне з радзімай, вымушаная гэтая міграцыя, яны каштавалі вось таго, чаго вы дабіваліся, выходзячы вось на гэтыя мірныя акцыі? Да, конечно, я стараюсь воспитывать своих детей так же, как и та же Юлия Лаптанович, честными, смелыми, умеющими поддержать своих родных и близких, любить свою родину. Но в то же время мы, как тигрицы, готовы защищать своих детей до последнего. Спадарня Ганна, а ваши вось сваякі, ці, магчыма, яны вас нейкім чынам адгаворвалі выходзіць на гэтыя акцыі, дапамагаць людзям, ці ўсё ж такі падзялялі вашу пазіцыю, як это адбывалася? Все родные были только за. Что касается мамы, она на моей стороне всегда была от начала до конца. Друзья делились, конечно, на 2 фронта. Кто-то был только за и шел со мной плечом к плечу, кто-то был категорически против и не понимал, для чего мы это делаем. Но жалеть я никогда в жизни ни о чем не пожалею, и это обязательно надо было сделать, и надо было попробовать побороться за свое будущее и продолжать бороться даже отсюда. Вось, дарэчы, кажучы пра тое, як бароцца далей, знаходзячыся за мяжой, многія людзі, канешне, мяркуюць па-іншаму, некаторыя даводзяць, што гэта амаль немагчыма. З іншага боку, спадарня Лена, вы доўгі час дабіваліся адказаў ад мясцовага дэпутата Александра Леўчука. Ці вы спрабуеце надалей гэта рабіць, задаеце нейкія пытанні, ці таксама пішаце, патрабуеце нейкай справаздачы і, канешне ж, справаздачы перад самым народам, які абіраў гэтага дэпутата? Да, конечно, мы продолжали и боремся, не только одна я, требуем ответов не только от депутата, но и от других властей. Пишем обращения, заставляем их работать. Якой вы, спадарня Ганна, бачыце вось працяг гэтай барацьбы, знаходзячыся ўжо па-за межамі Беларусі? Ці ёсць для вас вось гэты працяг сёння? Да, конечно, в любом случае он есть. Каждый вносит свою лепту, какую может, если, конечно, есть такое желание. Я и мои друзья, мое окружение, которое находится здесь, мы стараемся помогать в СИЗО, передавая передачи, помогая в Беларуси финансово. Опять же, до моего отъезда приехала я сюда не так давно, буквально вот месяца нет еще. До последнего занималась передачами, и сейчас вот полностью девочек мы стараемся обеспечивать, насколько это возможно. Вот. Сейчас в данный момент я уже связалась с белорусским фондом, именно женским, и продолжаю свое движение уже с ребятами. То есть вот они меня выводят в курс дела, и дальше продолжаем работать. С моей стороны, это волонтерская работа в первую очередь. Спадарня Лена, вы як уладкаваліся ў Польшы? Вы больш, чым спадарня Ганна, знаходзіцеся ўжо ў гэтай краіне. Якія планы, што зараз, як вашыя справы? Ну, у нас все хорошо, дети ходят в школу и сад, и я продолжаю делать отсюда все, что могу, помогать, бороться. Я верю, что этот кошмар скоро закончится. Вера — это то, что нам помогает жить и каждый новый день вставать и бороться дальше. Спадарня Ганна, а што б вы сказалі беларускам, такім жа маці, як вы, вось тым, якія сёння засталіся ў Беларусі і которые, магчыма, глядзяць зараз наш эфір і чуюць вас?
Хотелось бы пожелать им терпения, конечно же, в первую очередь, и веры. Веры в то, что все у нас будет хорошо, что все наладится. И что все наши шаги, которые были сделаны, они не зря. Не зря мы воспитывали своих детей в такой прекрасной стране. И я думаю, что мы победим. Вельмі такія бадзёрыя словы. Дзякуй вялікі за гэты аптымізм. Я таксама далучаюся да віншаванняў вам, шаноўная спадарыня Ганна і спадарыня Алена, з днём маці. Жадаю вам жыцця поўнага радасці і, канешне ж, не губляць гэтай веры ў светлае будучыня нашай краіны, спадарства. Ганна Сунгураева была з намі на сувязі. Гэта жанчына, якая была асуджаная на 3 гады хіміі за удзел у мірных акцыях пратэсту, а таксама спадарыня Алена Гулевіч, якая пакінула родныя Пружаны і цяпер знаходзіцца у Польшы праз пераслед уладамі Беларусі. Тым часам фонд «Краіна для жыцця» заладзіў адмысловую акцыю да Дня маці. Вырашыў павіншаваць кветкамі жанчын, чые сыны знаходзяцца за кратамі з палітычных матываў. Букеты атрымалі больш за 200 маці палітычных вязняў. Мы всей командой подумали о том, что у нас сейчас 1100 политзаключенных, признанных, непризнанных, и что в своем большинстве это сыновья, мужья. И, наверное, их мамам было бы очень приятно получить некий такой подарок, да, то, что они делают в обычной жизни. То есть в День матери приносят своей маме букет, да, или своей супруге, и таким образом поздравляют. И вот родилась такая идея, что от имени сыновей и мужей поздравить жен и матерей с Днем матери. Когда мы каждый день читаем в информационном поле о том, как относятся к политзаключенным в СИЗО, в колониях, и тут вот это вот внимание, такая забота, это что-то такое доброе и хорошее, да, мы забываем о человеческом. И цель была подарить вот этот кусочек, чтобы они просто улыбнулись, чтобы на какое-то мгновение разгладились морщинки на их лицах, да, чтобы им было приятно. Часта сілавікі дзеля захавання узурпацыі ўлады ламаюць жыццё дзецям праз арышт маці. Але ёсць і прыклады, калі маладых мам пакідаюць без мужоў, а дзетак без айцоў. Вікторыя Пальчыс, жонка палітвязня Эдуарда Пальчыса, вядомага блогера, нарадзіла дачку ўжо ў вымушанай эміграцыі праз няпоўныя 3 месяцы пасля увязнення мужа, і цяпер расціць дачушку адна. Ейна гісторыя, наступная гісторыя вашай увазе. Цэлы год прайшоў, як яго затрымалі, і ён першапачаткова быў абвінавачаны у арганізацыі масавых закалотаў, а зараз літаральна 3 дні таму яму выставілі канчатковае абвінавачанне і ажно па 4 артыкулах крымінальнага кодекса. Таму, зразумела, што гэта такая цяжкая сітуацыя, што яму грозіць вялікі тэрмін. Мне не хапае з ім размоваў наогул. Гэта мой любімы чалавек, які зараз не побач, таму зразумела, што гэта цяжка. Нават не столькі, можа, у бытавым плане, колькі у тым плане, што няма чалавека побач. Самае дарагое, сувязь маці з дзіцяці, няма нічога горшага, чым гвалтоўны разрыў гэтай пяшчотнай прыязнасці. Сёння ў Дзень маці мы распавядаем вам гісторыю 2 сем'яў: журналісткі Кацярыны Ваданосавай і актывісткі Паліны Шарэнды-Панасюк. Жанчынаў, якія летась выйшлі за будучыню сваіх дзетак, баронячы іх будучыню, і за гэта пацярпелі. Кацярына вымушана выехала з Беларусі, Паліна ж Шарэнда-Панасюк знаходзіцца ў зняволенні. Першы самы трывожны званочак быў яшчэ мінулай восенню, калі на мяне было заведзена 2 пратаколы за ўдзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах. І мне патэлефанаваў адзін чалавек, я не ведаю ні ягонай пасады, ні ягонага прозвішча, і пачаў настойліва запрашаць мяне на гутарку ў РУС. Калі я адмовілася і сказала, што прыйду толькі па позве, на што ён мне адказаў, што ў прынцыпе яны маюць права прыняць мяне пад пад'ездам.
Я сказала: окей, прыязджайце, мы з дзецьмі вас сустрэнем і накормім пірагом. Тады яшчэ гэта можна было зрабіць, то бок тады яшчэ не было так страшна. Гэта не цяперашнія часы, гэта пачатак восені. На што гэты чалавек сказаў мне, што ён звярнуўся да мяне на ты, і ён проста сказаў: твои дзеці адправяцца в приют. Стала зразумела, што да дзіцячага дома я не гатовая. Да адсідкі, напэўна, гатовая, як любы беларус, які выбраў для сябе шлях заставання на радзіме. Але да дзіцячага дому не. На той момант гэта быў нават не страх, это было адчуванне абсалютнага бессілля, што ты не ў стане змяніць нічога, што маніпулююць самым дарагім, самым каштоўным, абсалютна невымерным, тое самым, што ў цябе ёсць. Я ніколі нічога не хавала ад сваіх дзяцей. Я спрабавала іх выхоўваць у атмасферы абсалютнага даверу. І гэта бывае, канешне, цяжка, таму што ты мусіш мовай дзяцей давесці да іх вельмі важныя і часам нават страшныя і непрыемныя рэчы. Але ніколі не было такога, што, напрыклад, я б казала дзецям: дзеці, я, магчыма, з'еду ў камандзіроўку, а вы застанецеся адны. Не, такога не было. Я лічу, што гэта хлусня. Калі табе пагражае турма, ты мусіш дзяцей падрыхтаваць да гэтага. Калі мы збіралі тэрмінова рэчы, я сказала сваім дзецям, што мы з'язджаем, у нас няма часу і у нас няма магчымасці ўзяць з сабой ўсё тое, што яны лічылі па сутнасці сваім жыццём. Мы не ўзялі там ні цацкі, ні кніжкі, нічога. І пайшла збіраць там, не памятаю што, адзежкі нейкія у суседні пакой. І праз некалькі хвілін мае дзеці прыйшлі да мяне, і ў кожнага рукі былі складзены ў жменечку вот такую. І ў гэтых жменечках дзіцячых, уявіце сабе, майму сыну 7 гадоў, дачцэ 10, у гэтых дзіцячых лапках былі нейкія, это нават немагчыма назваць цацкамі, это былі кавалкі цацак, это былі нейкія кіндеры старыя, это былі абрывачкі паперы каляровай з нейкімі значнымі для іх надпісамі, кавалачкі лего. І яны падыходзяць да мяне з гэтымі жменькамі і кажуць: мама, это зусім немного месца займае, можна мы вось гэта вось з сабой возьмем? І тады мяне накрыла. Это быў, па сутнасці, той трыгер, пасля якога я стала разумець, наколькі моцна я ненавіджу тое, што адбываецца зараз з маім народам, са мной, з маімі дзецьмі. Вот тады я стала яскрава разумець, што жыццё, усё папярэдняе жыццё адабралі не толькі ў мяне, у дарослага чалавека, які ведаў па сутнасці, на што ішоў, але і ў дзяцей таксама. Паліну затрымоўвалі ввогуле пры маім малодшым сыне Стаху, якому был той момант было 4 гады. Ён вельмі цяжка спрыняў гэтую падзею. Мы з ім былі разам пасля гэтага. Ну і кожную уначы ён па некалькі разоў просто падымаўся сярод ночы, падбегаў да ложка, дзе мы спалі з Палінай у спальні. І просто пытаўся, дзе мама. І на некалькі хвілін некалькі разоў нават плакаў. Гэта было вельмі цяжка, складана да яго. Паліна была сапраўднай маці, сапраўднай мамай для сваіх сыноў. Яна заўсёды дапамагала іх усім, заўсёды ахоўвала. Нават тое затрыманне і гэта крымінальная справа фактычна і ўзнікла з таго, што Паліна проста хацела абараніць дзяцей, абараніць свой дом. У апошнія гады мы былі сапраўднай шчаслівай сям'ёй. Да падзеяў 2020 года мы весь час былі разам, весь час былі нейкія паездкі, весь час былі нейкія забавы. Гэта было шчасце, якое было прыпынена з тымі падзеямі. Гэта проста ненармальна, калі ў 21 стагоддзі дзеці застаюцца без бацькоў проста па той сітуацыі, тому што іх бацькі думаюць не так, як тая ўлада, якая зараз у краіне. За тое, што бацькі проста змагаюцца за лепшую будучыню ў краіне.
З 12 красавіка лідар партыі БНФ Рыгор Кастусёў застаецца за кратамі ў СІЗА КДБ у так званай амерыканцы, то бок ужо паўгода. Пазаўчора 12 кастрычніка мусіў скончыцца тэрмін следства ў так званай справе аб дзяржаўным перавароце. Якія навіны? Запытаемся ў зяця спадара Рыгора Дмітрыя Антончыка. Вітаю вас. Прывітанне. Спадар Дмітрый, якія апошнія навіны ад вашага цесця? Ну, навіну асабліва няма, потому что, да, тэрмін следчых дзеянняў скончыўся на днях, але інфармацыі ад адваката ці ад Рыгора пакуль няма. Я думаю, што інфармацыя з'явіцца толькі тады, калі ён сам напіша да кагосьці са знаёмых ці, можа, з родных ліст. А калі апошні ліст прыходзіў ад спадара Рыгора? Ну, мы зараз знаходимся в Польше, и мы не атрымліваем листы, то есть нам досылаюць з Беларусі, калі прыходзяць. Апошні ліст, наколькі я ведаю, быў на пачатку верасня. На пачатку верасня. Пра што пісаў спадар Рыгор? Як ягонае здароўе? Ну, асноўнае пытанне гэта здароўе, то есть как бы апошнія лісты, якія да яго прыходзяць, гэта тэма здароўя, то есть как бы тое, што ён вельмі там хвалюецца і перажывае за магчымую анкалогію, якая, ну, то есть вынікі аналізаў яму не даюць, не кажуць, то есть што там даяць, то есть аналізы бяруць, але вынікі яму, ну, не абяшаюць. Але чаму? Таму Гэта ж датычыцца непасрэдна ягонага здароўя. Так, то есть, ну, основная тэма листов это здоровье. То есть, как бы, я думаю, что это сапраўды там вялікая праблема зараз, і потому что, наколькі я его ведаю, ніколі не было скаргаў на здароўе, а нават калі былі, то ён это так ніколі, ну, у размовах не показывал, что нешта сур'ёзнае. Спадар Дмітрый, аднак вы не ведаеце, ці пацвердзіўся вось гэты анкалагічны дыягназ, про які гаварылася у спадара Рыгора, ці не? Мы не ведаем, то есть как бы адвокат таксама, то есть как бы никакой информации не валодае. Таму я думаю, что гэта, магчыма, гэта такі інструмент ціску на цесця, то бок трымаць его ў напружанні таким, то есть, ну, таким подвешенным стане, калі чалавек не ведае, то есть хвалюецца, толькі так. Спадар Дмітрый, вось таксама зараз апошнія звесткі з месцаў утрымання людзей вельмі трывожныя, бо зараз зноўку павышаны ўзровень небяспекі ў сувязі з каранавірусам. Многія хварэюць, у тым ліку у такіх у складаных умовах людзі хварэюць найчасцей. І больш за тое ёсць прыклады, калі людзі пасля сутак выходзілі з пацверджаным дыягназам каранавіруса і, на жаль, паміралі. Так, вось як недавно гэта датычылася адной з актывістак. Скажыце, калі ласка, што вы ведаеце вось пра умовы ўтрымання ў амерыканца, дзе знаходзіцца спадар Рыгор Кастусёў? Як там з гэтым? Ён пісаў у лістах, што яму зрабілі 2 прышчэпкі ад каранавіруса, якія ён там даволі лёгка перанёс. І не было сімптомаў, але потым там пачались праблемы, ну, магчыма, звязаныя з іншымі якімі захворваннямі. І у кагосьці з сукамернікаў быў каранавірус, і іх закрылі на карантин. Вынікаў аналізаў не даюць, таму была тэмпература, былі нейкія там праблемы, але уже 6 верасня карантин был зняты. Наколькі я разумел, Рыгор Кастусёў перахварэў на каранавірус уже пасля гэтых 2 прышчэпак. Таксама такое можа быць. Скажыце, калі ласка, як увогуле родныя спадара Рыгора вось зараз, ну, перажываюць гэтую ўсю сітуацыю? Паўгады чалавек знаходзіцца за кратамі, следчыя дзеянні, як вы кажаце, фактычна не адбываюцца, праўда? Што вы адчуваеце, якія зараз ось навіны, магчыма, ад адвакатаў? Магчыма, ёсць прыкладныя тэрміны, калі можа распачацца разгляд гэтай судовай справы?
Отчуваем то, что ну, в этой ситуации поуплывать на ней мы не можем, то есть вот такое бессилие, то есть, что есть ожидання допомогти чоловіку, і розуміє, що не треба робити, але всі ці кроки, які ми можемо прийняти, це тільки от казати про ситуацію, тобто розповідати, виказувати солідарність з тими людьми, які зараз знаходяться за кратами, які таки попали під цю репресивну машину. И только, я не ведаю, то есть молить Бога, как это все худшее закончилось, и как все были живые. Спадар Дмітрый, наколькі я ведаю, афіцыйна спадар Рыгор Кастусёў не прызнаны палітычным зняволеным. Ці я памыляюся? Бо я не бачу яго спіса. Не признаны пакуль. То есть для меня трохи дивна эта ситуация, але там, як мои знакомые там правоабаронцы там тлумачили мне, чему это так атрымоўваецца. То есть ну, можно зразумець, то, что есть механизмы, якія не дазваляюць по такому артыкулу признать. Ну, як мне падаецца, что ну, тут відавочна палізняволеныя, и думаю, что было бы правильно признать. Ну, пакуль что не признал. Ну, Тым не менш, спадар Дмітрый, ці вы даносіце інфармацыю пра гэтую справу, пра справу вашага цесця да міжнароднай супольнасці? Магчыма, нейкая рэакцыя ўжо ёсць, бо насамрэч пра гэтую справу апошнім часам мала што чуваецца, апрача таго, што часамі даходзяць нейкія звесткі ад Александра Федуты, які піша лісты сваёй жонцы, альбо вось та інфармацыю, якую мы атрымоўваем ад вас у сувязі з нейкімі навінамі адносна здароўя спадара Рыгора. Ну, то, что мы можем, это удельничать в акциях солидарности с палізняволенными, то есть мы там, со своей семьей тут в Польше удельничаем, выказываем солидарность, размовляем с журналистами на этот конт. Ну, все, что мы можем робить в данной ситуации. То есть, ну, я не ведаю, тут хутчэй это пытанне партии, то есть как яны на нейком международном уровне там спрабавалі там с партнерскими партиями, рухами там працаваць, и как там некие были резолюции. Но мне складана про это казать. То есть мы от своей семьи можем то, что только выказывать солидарность, удельничать в акциях, подтрымливать, показывать, что мы не забылись, что мы памятаем, что мы робим. То, что мы можем зрабіць. Застаецца і нам толькі спадзявацца, што ўсё ж такі здароўе спадара Рыгора будзе ўсё ж такі у нейкім сэнсе палепшыцца. І, канешне, самае галоўнае, каб мага хутчэй спадар Рыгора выйшаў на свабоду, вы маглі б яго таксама бачыць здаровым. Дзякуй вам вялікі, Дмітрый Антончык, спадарства зяць старшыні партыі БНФ Рыгора Кастусёва быў з намі на відэа сувязі. Нам беларусы ўсё роўна працягваюць збірацца разам з беларускімі сцягамі і ладзіць акцыі, нічога іх не спыняе. Чаму сведчанне нашае наступнае відэа, якое мы атрымалі ад нашых падпісантаў да свята Пакрова і Дня маці, вязаныя берэты падрыхтавалі адмысловае віншаванне. Мы таксама далучаемся да гэтых віншаванняў вязаных берэтаў. Ну а зараз, спадарства, змяняем тэму. Польшча плануе ўвесці на мяжы з Беларусю мур коштам у 350 мільёнаў еўра. Адпаведны законапраект польскі сейм разгледзеў у паскораным парадку і прагаласаваў за.
Ці ўратуе гэта ад наплыву нелегальных мігрантаў з краінаў Афрыкі і Блізкага ўсходу? І ці не перашкодзяць беларусам, якія шукаюць у суседняй краіне палітычнага прытулку, адказваюць эксперты ў галіне бяспекі і дапамогі ўцекачам. Do pewnego stopnia jest to jakieś zabezpieczenie, które... Да пэўнага ўзроўню гэтая засцярога дазволіць хаця б часткова стрымаць наплыў мігрантаў праз мяжу з тэрыторыі Беларусі ў Польшу. Толькі тут ёсць некаторыя але. Гэта азначае, што нельга разлічваць толькі на тое, што пабудуем сцяну і будзем задаволеныя, што гэта развяжа ўсе нашыя праблемы, бо так не будзе. На мой погляд, добрым рашэннем было б тэхнічнае развязанне. Адпаведны маніторынг тэрыторыі мяжы адмысловымі прыборамі гэта дазваляе памежным службам рэагаваць. Бо мур можна нейкім чынам абысці ці дэмантаваць ці разбурыць, што мы бачым на прыкладзе часовага дроту, які вельмі проста прайсці. Калі казаць увогуле пра гэты факт, то гэта такое павяртанне ў часы Савецкага Саюза і жалезнай заслоны. Гэта, на жаль, сённяшняя даннасць. Такім чынам еўрапейцы адгароджваюцца ад неадэкватнага Лукашэнкі, ягонага ўрада і таго, што ён робіць. Гэта засылка мігрантаў з бліжняга ўсходу на тэрыторыю еўразвязак. Безумоўна, канешне, беларусам зараз будзе складаней. Калі хтосьці захоча, напрыклад, уцекчы такім чынам праз мяжу, то 5-метровы плот ён дастаткова вялікая перашкода і для чалавека з бліжняга ўсходу, і для чалавека з Баранавічаў, напрыклад. Калі ўсё-такі казаць, якім чынам можна ўратавацца, я раю звяртацца ў фонд салідарнасці Байсол па кансультацыю. У нас ёсць пэўныя магчымасці для таго, каб дапамагаць людзям у такім выпадку. Ці давяраеце вы спадарству інфармацыі, якую рыхтуе для вас Белсат? Распавядзіце пра сваё стаўленне, пра свае улюбёныя СМІ. Можете гэта рабіць у інтэрактыўным чаце на Ютубе пад нашай трансляцыяй, а мы паразмаўляем пра вынікі адмысловага даследавання медыяспажывання і медыяпісьменнасць у Беларусі ў жніўні 2021, якую сёння прэзентавала Baltic Internet Policy Initiative. З нами на сувязі дырэктар установы медыаэксперт Михаил Дарашевич. Добрый вечер, спадар Михаил. Добрый вечер. Што чыталі беларусы ў жніўні ў 2021 года, праз год пасля пратэстаў? Якой інфармацыі яны шукалі перадусім? Ну, я не могу ответить на данный вопрос. Я могу только ответить, какими границами, источниками информации люди пользуются для получения информации. И это на первом месте оказываются сайты и как источник информации, интернет-СМИ. Это 71% из респондентов, социальные сети 54%, а разговоры с друзьями и знакомыми по работе это 35%, телеграм-мессенджеры 34% и телевидение только 31%. Спадар Михаил, сёння я глядзеў онлайн-прэзентацыю гэтага вашага даследавання. І, дарэчы, вы заўважылі слушна, што сярод найбольш папулярных сайтаў гэта сайты міжнародныя і сайты расейскія, так, дзе інфармацыя публікавалася такога кшталту. Вы заўважылі, што беларускія інтэрнэт-старонкі толькі на 3-м месцы у гэтай папулярнасці. Чаму так? Чому так отбывается? Да, вы правильно обратили внимание. Большое спасибо за внимание к результатам исследования, которое проводилось в рамках нашей коалиции по цифровым навыкам. Да, в поисках информации, если говорить, то международным это 61%, а белорусские и российские по 47%. Какое я здесь могу делать предположение просто-напросто на белорусских сайтах, белорусской интернет-аудитории не хватает нужной информации, не хватает верифицированной информации, и они тогда начинают искать в других границах, в других источниках. Перед этой прэзентацыяй вы нават рабілі такую заявку пра тое, што ў большасці сваім беларусы адчуваюць, што іх падманваюць, так, тыя крыніцы, якія яны чэрпаюць. Ці гэта датычыць толькі дзяржаўных медыяў, ці гэта датычыць усіх медыяў, якія яны спажываюць? Вы знаете, в рамках данного исследования мы не делили на источники
средства информации с различными формами собственности, то есть негосударственные или независимые. Вот. И поэтому можно просто сказать о том, что у людей это был вопрос, касающийся, нет ли у них ощущения, что не всегда они получают достоверную информацию. Да, и это очень большой процент, 89%. Но я отношусь к этой цифре отчасти позитивно, потому что это показывает о том, что белорусская интернет-аудитория достаточно медиаграмотна, в том смысле, что она критически относится к той информации, которую она получает из различных источников информации. И она хочет ее верифицировать, проверить и так далее. То есть это отчасти это хороший результат. Дарэчы, вось наконт вертыфікацыі днямі, калі быць дакладным, напярэдадні, то бок учора з'явіўся такі фэйк, дзе Губопік паведамляў пра тое, што за падпіску на экстрэмісцкія тэлеграм-каналы беларусаў будуць караць крымінальнай адказнасцю, згодна з крымінальным артыкулам. Аднак пазней ўсё ж такі была апублікаваная пастанова Саўміна, дзе пра гэта не казалася. У сродках масавай інфармацыі пачалася такая шуміха. Сёння вось так званая дэпутатка Лілія Ананіч ўсё ж такі кажа, што не будзем караць усіх за падпіску на экстрэмісцкія тэлеграм-каналы. Наколькі ўсур'ёз беларусы паставіліся да гэтай інфармацыі, спадар Міхал, ці вы адсочвалі вось гэты працэс? Вы знаете, ну, я только могу сказать, что я смотрел статистику по телеграм-каналам, ну, и надо предположить о том, что как бы источники, те, кто делали репосты данной информации, но это одна история. То есть ее нужно смотреть в какой-то динамике, и эта динамика пока что явно не совсем позитивная. Но я здесь хотел бы связать очень хороший ваш вопрос с тем, как люди, которые отвечали, респонденты исследования, они отвечали на вопрос, смогут ли они определить фейковую информацию. И тут как раз очень такое большое количество людей, они позитивно думают, 51%, что они легко определят фейковую информацию. А вот 33% они затрудняются ответить. То есть треть затрудняется ответить, а 51% определить фейк. Но эти 51% как раз тоже вызывают определенную тревогу, потому что фейки становятся все сложнее и сложнее. Они используются разные современные технологии. И в данном случае, как вы приводили данный пример, когда телеграм-канал государственной организации сообщает информацию, которая потом не подтверждается правительственными постановлениями, а потом люди, которые представительной власти говорят о том, что что-то другое, вы видите, насколько сложно, если это фейк, насколько он сложная ситуация. Ну, бо настолькі трэшавыя навіны ў Беларусі, што часамі не можаш зразумець, наколькі гэта рэальна ўвогуле, што такія рэчы ўвогуле заяўляюцца. І ўсё ж такі, спадар Міхал, ці ёсць нейкая парада, вось, каб вызначыць, верыфікаваць такую інфармацыю беларусаў? Што варта зрабіць, каб праверыць, калі чалавек, вось, аўдыторыя падумала, што это фейк? Ну, на самом деле, самое главное всегда, здесь много есть советов, как повышать медиаграмотность, и медиаграмотность надо повышать всем нам, белорусским интернет-пользователям. И мне кажется, одна из самых первых – это проверять источники информации и на то, что они ссылаются, правильно? И если у вас есть какие-то сомнения в том, что это правдивая информация, то нужно обращаться к законодательной базе, которая все-таки существует в нынешний момент. Потому что получается, что вот как в том примере, который вы приводили ранее, информация, которая в постановлении не совпадает с той информацией, которую рассказывает государственная организация. На самом деле очень сложная ситуация для интернет-пользователей разобраться, где же правда и неправда. И на самом деле, если мы говорим про период вот нынешней пандемии, очень опасно играть фейковой недостоверной информацией фактоидной, потому что она во всех случаях касается жизни людей, и как бы, это всегда
на мой взгляд, распространение недостоверной информации – это очень-очень большая угроза информационной безопасности страны. Потому что эта вещь может обратиться против тех, кто инициировал данные фейки. Галоўная парада таму трымацца праўды, ну і, канешне, глядзець Белсат. Дзякуем Искать вялікі. источники. Так. Искать как можно больше источников, которым вы доверяете. Тым больш, што гэтая праца, гэта наша праца журналістаў, менавіта рабіць сваю працу якасна і аб'ектыўна падаваць гэту інфармацыю. Дзякую вам вялікі. Михаил Дарашевич, дзякуй. медыаэксперт. У нас быў Балтик, інтэрнэт-полісі ініцыятыў спадарства на відэасувязі. Яшчэ адзін матэрыял, які мусіць вас зацікавіць, спадарства. Цікавая аўдыёдакумент паставіць на месца няўгоднага суседа. Новы зліў ініцыятывы Байпол распавядае пра тое, як па замове дачкі былога міністра сельскай гаспадаркі Леаніда Зайца і па ўказанні міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова невінаватага чалавека дасылаюць у ізалятар часовага ўтрымання. Гісторыю ў тэлефоннай размове распавядаюць асобы з галасамі падобнымі да кіраўніка дзяржынскага РАУСу Евгения Жылінскага і намесніка старшыні ўправлення ўнутраных спраў Менаблвыканкаму Ігора Качалова. Апярэджваючы гэты аўдыёдакумент, дадам, што дачка Зайца, сённяшняга кіраўніка Магілёўскай вобласці Наталья Лагунович, пачуўшы пытанне ад журналістаў нашай Нівы адносна гэтай сітуацыі, сказала даслоўна: «Ой, і ўсё, да пабачэння». В чем смысл жизни милиционера в современной белорусской реальности? Глубочайшую мысль по данному поводу высказал бывший начальник НЦБ Интерпола Беларуси, полковник милиции Александр Петран. Говно есть смысл нашей жизни. Всю жизнь мы вытираем говно. А почему же так самокритично? Может быть, потому что не до законов? Например, когда по заказу дочери министра сельского хозяйства Крупко и личному указанию министра МВД Кубракова дзержинские милиционеры отправляют в ВВС невиновного человека, которого приказано поставить на место. Жинский. Приветствуйте. Граждан. К чему? Слушай, скажи мне, вот у тебя материал зарегистрирован по Калиновскому такому. Да. Ну-ка, что-то я читаю фабулу, немножко не доезжаю. Смысл, что у него там нашли? Ну, типа перебитые номера, подозрения. Ну, нам, команда генерала, под него работать как положено. Копишь он на это на контроле. Ага. Ну и вот, надо было как-то машину забрать. Вот забрали. Так вы же протокол еще составили, что вот это такое. В отношении Калиновца составлен протокол, часть 1, 19.1. А это мы составили 19.11 по то, что у него в телефоне зарегистрировано на Nextu. На запрещенную, да? Да. Ага. А осмотр у него по месту жительства все сделали, да? Ну, это раньше мы делали. А это Калиновский просто... кто такой? Это вот этот, может, которого мы... Ну, за что он вообще? Что он себя представляет? Чего этого Калиновского зацепили? Это у министра на контроле стоит, там, где он сосед одного из дочерей министра там, сельского хозяйства, так скажем. Поэтому там у них война между собой. Сказали, что по ним поработать. Вот все, работает. А он БЧБшник, да? Ярый? Нет. Он бывший сотрудник финансовой милиции. Ага. Сидел в тюрьме строгого режима по 209 части 3. Мошенничество. No. Ну и вот у них ссоры, так сказать, там соседские. Ну и вот аж дошло до верха. К нам ни хрена не обращались, а вот аж по самому верху прошлись и спустились к министру, и потом министр уже спустился сюда пониже. Короче, как такова политика, тут не политика, да? Вообще никакой, абсолютно. Все, я понял. Здесь просто задача стоит, чтобы его на место поставить. Яшчэ адна гісторыя пераследу таго, хто бараніў беларусаў ад свавольства ўладаў Беларусі, а цяпер сам апынуўся за кратамі. Ужо 3 месяцы на Валадарцы намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна» Валентин Стефанович, які сёння адзначае свой дзень народзінаў. З намі на сувязі жонка спадара Валентина, спадарня Аліна Стефанович. Вітаю вас. Добрый день. Спадарня Аліна, 49 гадоў адзначае сёння ваш муж у самым росквіце сілаў
можна сказаць, ён знаходзіцца за кратамі. Тады 3 месяцы таму, калі да вас прыйшлі сілавікі, яны сказалі, што ўжо вечарам вы пабачыцеся ўсе разам. Ці вы тады поверылі ім? Конечно, не, я наадварот успрыняла гэта, ну, як нейкі здзек такі, вось кшталту яшчэ, вот, і забіраюць, яшчэ і пасмяяліся. Вось, таму на іхнюю фразу, што ж вы ўжо так вот развітваецеся, можа быць, яшчэ ўвечары пабачыцеся, я ім адказала, што я вас ведаю, таму, на жаль, не. Ці вам удалося пабачыцца з мужам за гэтыя 3 месяцы, хоць раз? Канешне, не пабачыцца, не пачуць яго. Вось, і лісты вельмі кепска хадзілі. Ну, правда, вось апошнім часам трошкі наладзілася перапіска. А за першыя 2 месяцы я атрымала літаральна 3 лісты. Што ў гэтых лістах спадар Валянцін піша? Як ён перажывае вось гэтыя сённяшнія дні, па якім настроі мы можам адчуваць, у якім стане ён сустракае гэты свой 49-й дзень народзінаў? Ну, Валянцін ведаў, што так можа адбыцца, што яго могуць затрымаць, ён быў гатовы да гэтага. Таму я хутчэй бы сказала, што ён такім настроі злоснай бадзёрасці можа быць. Ён разумее, за што ён сядзіць, ён гатовы прынесці гэтую ахвяру дзеля Беларусі. Скажыце, што вам на сённяшні дзень вядома пра гэтыя крымінальныя справы ў адносінах мужа? Бо неяк спачатку неўцямна казалі пра нібыта то фінансаванне пратэстаў, цяпер несплата падаткаў. Якія навіны, магчыма, ад адвакатаў? На жаль, адвакаты далі падпіску аб неразгалошванні, таму яны нічога не кажуць. І нават на пытанні, колькі ж максімальна пагражае майму мужу, яны кажуць, што вось все мяняецца, все можа змяніцца, і канкрэтныя лічбы не называюць. Спадарня Аліна, я вось хацеў бы зацытаваць адзін урывак з ліста ад вашага мужа. Спадар Валянцін піша пра адчуванне гораду і свабоды ў сваіх лістах. І зацытую з вашага дазволу. Зараз я ў дзіўным самаадчуванні. Я фізічна ўсё яшчэ тут, у цэнтры майго любімага горада. Там, за сцяной, горад жыве сваім штодзённым жыццём. Ходзяць па вуліцах мінчукі, п'юць ранішнюю каву, спяшаюцца на працу, шпацыруюць па шырокіх праспектах, але мяне як бы там і няма. Можна было б сказаць, што гэта падобна на смерць, бо калі ты паміраеш, свет застаецца і жыццё працягваецца з табой без цябе, але гэта не смерць. Бо жыццё маё працягваецца, тут таксама жывуць людзі, якія вырваныя са свайго жыцця, людзі, якія па розных прычынах апынуліся ў ізаляцыі. Як вы перажываеце вось гэтыя 3 месяцы? Ці у вас нейкае падобнае параўнанне, бо вы таксама за межамі гэтага горада знаходзіцеся? Так, я знаходжуся цяпер у Грузіі, у Батумі. Дзякуй вялікі тым беларусам, якія вельмі спагадліва сустрэлі мяне тут. Вось, вельмі цёплая дыяспара, тут вялікая дыяспара, якая дапамагае сваім сябрам, хто чым можа. Вось, і хоць я цяпер знаходжуся тут адна, з дзецьмі, вось, у мяне няма адчування, што я адна. У мяне ёсць дакладнае разуменне, што калі штосьці здарыцца, будзе патрэба, то у мяне ёсць сябры тут, якія прыйдуць мне на дапамогу. Але так, вядома, мне не хапае мужа, не хапае і мне, як жонцы, нашых размоваў, нашых вечароў разам, не хапае яго як таты дзяцей, таму што ён вельмі шмат удзяляў увагі дзецям, і я гэта заўсёды ведала, а цяпер яшчэ больш адчуваю, калі мне прыходзіцца, ну, цалкам на мае плечы легла вся гэтая адказнасць за дзяцей. Таму, вядома, я чакаю, што Валянцін хутка вернецца, вельмі на гэта спадзяюся. Ці вы таксама падтрымліваеце кантакты з іншымі сваякамі зняволеных праваабаронцаў вясны, з сваякамі Марфы Рабковай, Владзіміра Лабковіча, Алеся Беляцкага, магчыма? Так, у нас ёсць пэўная перапіска, часам мы размаўляем, ну і ўвогуле з вясной я шмат кантактаў падтрымліваю, вядома, гэта у пэўным сэнсе і мая родная арганізацыя, вось, і калегі Валянціна, і мае блізкія сябры, вось, таму так, вядома, мы ў кантакце.
Яшчэ перад сваім арыштам і Владзімир Лабковіч, і Валентин Стефанович, і нават Алесь Беляцкая, старшыня арганізацыі, казалі, што нават калі іх арыштуюць, усё адно прыйдуць на іх месца новае. І вось, гаспадарыня Аліна, як вы бачыце, зараз вясноўцы за кратамі, аднак справа іх жыве, ўсё ж такі адбываецца маніторынг парушэння правоў чалавека ў Беларусі. Як сёння ў гэтыя часы таталітарнай зачысткі свабоды праваабаронцы працягваюць рабіць сваю працу, як ім гэта ўдаецца? Ведаеце, насамрэч я ўражаная тым, як ім гэта ўдаецца, таму што адказаць на пытанне, як, мне цяжка. Я думаю, што сапраўды вялікімі высілкамі, ну і сапраўды вясна гэта не 3, не 7 чалавек, якія зараз апынуліся за кратамі, гэта нашмат болей і юрыстаў, і іншых супрацоўнікаў, валанцёраў, якія все робяць вось гэтую адну важную справу абароны правоў чалавека, дакументацыю фактаў, парушэнняў правоў чалавека, якія адбываліся на працягу апошніх асабліва часоў, працягваюць адбывацца. Калегі з іншых праваабарончых арганізацый, а таксама міжнародных і замежных праваабарончых арганізацый, все працуюць як на агульную праваабарончую справу, так і на вызваленне вясноўцаў. Гаспадарыня Аліна, калі коратка, што б вы пажадалі свайму мужу ў сённяшні дзень ягонага нараджання? Свабоды, конечно. Дзякую вам вялікі за гэтую размову, а вам, канешне, не губляць веры. Гаспадарства, Аліна Стефанович была з намі на сувязі, жонка зняволенага праваабаронца Валентина Стефановича. Гаспадарства, на гэтым сёння ставім кропку. З вами быў Віталь Бабін, наперадзе аб'ектыў з Александром Пуцілам, а ўжо зараз ролик жыве, які мы прысвяцілі 19-гадовай палітзняволенай Віталіі Бандарэнка. Берасцейскі суддзя Андрэй Грушко адправіў дзяўчыну ў калонію на 4 гады за ўдзел у пратэстах, назваўшы гэта масавымі беспарадкамі. Дзяўчына віны не прызнала. Я ж з вами развітваюся. Добрага вечара, беражыце сябе і, канешне ж, з днём маці ўсіх нашых глядачак, хто глядзіць Белсат. Люблю вас. Хутка буду дома.
Добрый вечер. У Варшаве з'явілася кольцевая развязка імя «Вольной Беларуси». Адмысловае рашэнне прыняла гарадская рада польскай сталіцы. З вами Александр Пуціла. Пачынаем аб'ектыў і сёння ў выданні. Польшча абмяжуецца ад Лукашэнкі сцяной. Часовы бар'ер з калючага дроту мы ўжо паставілі. У дадатак там размешчаныя сродкі электроннага сачэння. Коронавирус. 4-я хваля накрывает Беларусь. Чем меньше пациентов обследуется, тем меньше выявляется. У день мати за кратами. Это лишение материнского тепла. Если мать уходит надолго, то в результате депривации могут быть последствия. Польшча паставіць высокую і трывалую агароджу на мяжы з Беларусю. Яе будаванне сёння ухваліў польскі парламент. Сцяна будзе абсталяваная сістэмою маніторынгу і сэнсарамі руху. Польскія памежнікі ўсё ж выяўляюць вялікую колькасць нелегальных мігрантаў, якія спрабуюць трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Александр Папко працягне. Якой даўжыні і вышыні будзе сцяна на беларускай мяжы, улады Польшчы не паведамляюць. Вядомы толькі яе кошт – 350 мільёнаў еўра. 25 мільёнаў з іх пойдзе на апаратуру сачэння. Паводле Мінабароны Польшчы сцяна будзе падобная на бар'ер вышынёй у 5 метраў, нядаўна пабудаваны на грэцка-турэцкай мяжы. На тое, каб засцерагчы 40 кіламетраў, Афіны выдаткавалі 63 мільёны еўраў. Польска-беларуская мяжа у 10 разоў даўжэйшая. Часовы бар'ер з калючага дроту мы ўжо паставілі. У дадатак там размешчаныя сродкі электроннага сачэння, якімі так ганарыцца Міністэрства ўнутраных справаў і памежнікі. Гэта сістэма камер і патрульных машынаў. Аднак, калі мы ўмацоўваем гэтую сістэму, то мусім рабіць гэта грунтоўна. Я заклікаю палітыкаў даць на сцяну яшчэ больш грошай. Нядаўна пабудаваны Варшавай драцяны плот аказаўся неэфектыўны. Мігранты з Блізкага ўсходу ўсё часцей прарываюцца праз яго вялікімі групамі. Нават салідная сцяна – гэта толькі часовае рашэнне, лічыць палітолог Дар'юш Матэрняк. Лукашенко перастане выкарыстоўваць мігрантаў у якасці жывога тарана, толькі калі еўразвяз зробіць больш жорсткімі санкцыі супраць Менску. 7 кастрычніка ўзмацніць санкцыі заклікаў Еўрапарламент. Наша мяжа на гэтым адцінку будзе абароненая, але ўлады Беларусі могуць пачаць высылаць мігрантаў на іншыя адцінкі, напрыклад, на беларуска-украінскую мяжу. Тады нам давядзецца будаваць чарговую 500-кіламетровую сцяну на мяжы з Украіною. Тое ж самае прыйдзецца рабіць Славакіі, Венгрыі ды Румыніі. Трэба пераадольваць крыніцу праблемы – палітыку Лукашэнкі. Сцяну вышынёю 3 метры і даўжынёй у 500 кіламетраў да верасня наступнага года плануе пабудаваць Літва. Пры гэтым ні Вільня, ні Варшава не намерныя зачыняць дзверы для беларусаў, якія ўсё часцей едуць на захад на працу і вучобу. Праціўнікі Лукашэнкі ўпэўненыя, магчымасць экстранна эвакуявацца тым, хто ўцякае ад уладаў, застанецца. У выпадку, калі чалавек прыняў рашэнне пакінуць краіну, яму трэба зайсці на сайт bysold.org праз VPN, калі ён у Беларусі, бо у нас наш сайт заблакаваны, і адшукаць там старонку, якая называецца экстренны релокейт. Там ёсць усе кантакты і ёсць апісанне такой первічнай інструкцыі. Павернага ў справах Беларусі Александра Часноўскага ўжо другі раз за 6 дзён выклікалі ў Міністэрства замежных справаў Польшчы. Прычына – адмова Менску прыняць гуманітарную дапамогу для мігрантаў, заблакаваных на мяжы. Авіялайнеры з Іраку, а затым з Сірыі і Турцыі сталі штодня прылятаць у сталіцу Беларусі з чэрвеня гэтага году. Каб прыехаць у краіну, мігранты часта аддаюць пасярэднікам апошнія грошы – ад 3 до 7 тысяч долараў. У аэрапорце Менска так званых турыстаў сустракаюць, размяшчаюць у дзяржаўных гасцініцах, на мяжу іх прывозяць беларускія вайскоўцы і не даюць ехаць назад. У пасцы ўжо загінулі не менш за 6 чалавек. У сераду цела 24-гадовага сірыйца знайшлі памежнікі Польшчы. У той жа дзень у горадні міліцыя заявіла аб затрыманні і дэпартацыі з краіны 24 грамадзянаў Іраку з пратэрмінаванымі візамі. Стала вядома, што ў Менскім аэрапорце перасталі выдаваць візы грамадзянам Сірыі, Егіпту, Афганістану, Пакістану, Йемену, Ірану і Нігерыі. Эксперты мяркуюць, што беларускім уладам ужо няма дзе іх размяшчаць. Александр Папко, Белсад. Улады Беларусі вымушана напружана змагаюцца з 4-й хваляй пандэміі каронавіруса, штрафуюць за адсутнасць масак, заклікаюць вакцынавацца. Сёння, напрыклад, чарговы раз заявілі пра магчымасць увозу новых відаў прышчэпак. Пры гэтым сёння ж з'явілася інфармацыя пра тое, што ПЦР-тэсты цяпер дасяжныя толькі хворым на запаленне лёгкіх. Надзея Бельская.
Навіна, якая выклікае шок. Нібыта ў Менску мазкі на COVID-19 выпісваюць толькі пацыентам з пацверджанай пнеўманіяй, паведамляе тэлеграм-канал «Белыя халаты». Цяпер болей немагчыма зрабіць ПЦР-тэст кантактным па COVID з сімптомамі хваробы. Не паказаныя больш тэсты для пацыентаў з анасміяй або дысгеўзіяй, частымі сімптомамі COVID-інфекцыі. Як прыклад, белыя халаты прыводзяць 20-ю дзіцячую паліклініку Менску. Кіраўніцтва все абвяргае. Здравоохранение работает согласно приказам. И по приказу есть показания для взятия ПЦР-тестов. И работаем мы согласно нормативных документов. Самый настоящий фейк. Это люди, которым нечем заняться. Пускай лучше соблюдают дистанцирование, носят маски и быстренько бегут на прививки. Это мои пожелания как руководителя. Але, як паведамляюць і нашыя чытачы белых халатаў, прычым з розных гарадоў, гэта не фейк. Сябар сям'і захварэў разам з жонкаю. Яна медработнік і першая пайшла ў больніцу. Тэст пазітыўны. Мужу зрабіць тэст не дазволілі. Сказалі, няма падстаў для тэсту. Выгналі са шпіталю. Горад Дзяржынск. Знаёмая з нясвежу захварэла. Тэмпература, кашаль, зніклі адчуванні паху і смаку. Выклікала хуткую. У рэгістратуры адмовіліся запісаць выклік. У мяне паводле тэсту з аўторка пацверджаны COVID. Сама патэлефанавала ў паліклініку. Сказалі ў сераду прыйсці на тэст мужу і выпісаць бальнічны. Сімптомаў, каб ізалявацца, у яго няма. Але сказалі, што здаровым тэстаў яны не робяць. Толькі ў Менску штодня рэгіструюць да 4000 пазітыўных ПЦР-тэстаў. А Беларусь цяпер нагадвае Італію першую хвалю пандэміі. Тады Італія лідаравала ў смяротнасці ад COVID-19, кажа клінічны фармаколог Ольга Садоўская. Вполне я поверю, что всеми способами пытаются ограничить количество пациентов, сдающих анализы. Явно, потому что реактивов на всех не хватит. Не хапае і месцаў для цяжкіх хворых. У 6-м шпіталі Менску 54 ложкі на 77 пацыентаў, кажа Ольга Садоўская. Жыткавіцкі стацыянар цалкам аддалі пад хворых на COVID. Расход кіслароду павялічыўся ўдвая, піша Новае Палессе. Міністэрства аховы здароўя фіксуе павялічаную колькасць смяротных выпадкаў. На сёння 17. Але сапраўдныя лічбы могуць значна перавышаць афіцыйныя, лічыць палітолог Андрэй Елісеев. Той факт, што гэта абсолютно штучны парог колькасці памерлых, які усталёўваецца, які у папярэдняй хвалі не перавышаў звычайна 10-12 чалавек на дзень. Цяпер ўжо ставіцца 15. Гэта ўжо паказнік таго, што смяротнасць вырасла і, відаць, на траціну, можа, болей. Для таго, каб пачаць дзеяць, беларускі рэжым мусіў перажыць 3 хвалі пандэміі. Цяпер штрафуюць за адсутнасць масак і актыўна заклікаюць прышчапляцца. Еўрапейскія вакцыны патаннелі, кажуць у міністэрстве. Таму, калі іх усё ж такі закупяць, у беларусаў з'явіцца хоць такі выбар. Надзея Бельская, Белсат. Нашумелую постанову Совета министров номер 575 опубликовали. И ніякай информации про криминальную отказность подписчиков так званых экстремистских телеграм-каналов у ёй няма. Нягледзячы на ўчорашнія заявы сумнавядомага Губазіку. Тым не менш, ситуация атрымала працяг. Падрабязней у матэрыяле Владимира Старыковича. Рэжым спрабуе адваяваць інтэрнэт у незалежных медыяў і робіць гэта на меркаванне экспертаў, таксама ў рэжыме, калі не да законаў. Так, дэпутатка палаты прадстаўнікоў Лілія Ананіч у працяг учорашнім пагрозам Губазіку аб крымінальнай адказнасці за падпіску на тэлеграм-каналы заявіла. Падпіска на экстрэмісцкія тэлеканалы – гэта спрыянне экстрэмізму, і яно сёння крымінальна караецца. Вось гэта кожны сабе павінен засячы на носе, што час перастаць займацца абы чым у гэтым жыцці. На думку юрыста Сергея Зікрацкага, пастанова Савету міністраў нічога не змяняе, а тых, хто падпісаны на пэўны канал, нельга прызнаць групай асобаў, якія ажыццяўляюць экстрэмісцкую дзейнасць. Той артыкул, на які спасылаўся Губазік, патрабуе, каб былі нейкія экстрэмісцкія дзеянні, а проста падпіска такімі дзеяннямі быць не можа. Юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Михаил Кирилюк кажа, што ў гэтай сітуацыі няма сэнсу казаць пра закон. Более правильно думать об ситуации, в которой находится Беларусь, в парадигме войны. Вот представьте, что вы находитесь в горячей точке, в Афганистане. Тебе там люди с оружием прислали письмо. Не думай, что написано в Коране.
Они лучше тебя его толкуют и сами знают. То есть думай о том, что ты сможешь убежать, ты готов сидеть, либо ты готов, как Андрей Зельцер. Вот и все. Нягледзячы на пагрозы, учора ад каналаў незалежных медыяў адпісалася невялікая ў агульным маштабе колькасць карыстальнікаў. Напрыклад, ад YouTube-каналу Белсат News адпісаліся каля 3000 падпісчыкаў пры агульнай аўдыторыі 466 тысячаў чалавек. Ад тэлеграм-каналу Белсату адлучыліся 2500 чалавек, уся аўдыторыя цяпер 71 тысяча. Для параўнання, у афіцыйнага АТН у народзе БТ, за падпіску на які вам не будуць пагражаць турмой, на Ютубе 190 тысячаў падпісчыкаў, у Тэлеграме усяго крыху больш за 9,5 тысячаў. Паводле экспертаў адпісаліся ад незалежных медыяў людзі, якія не ёсць актывам беларускага пратэста, і на агульную сітуацыю гэта не паўплывае. Яны знойдуць спосаб спажываць гэта нейкім іншым чынам. Можа, праз VPN перападпішуцца ўжо, калі будуць упэўненыя, што яны ў бяспецы. Вы бачылі падзенне аўдыторыі незалежных СМІ пасля ўсіх рэйдаў, пасля ўсіх наездаў? Я асабліва не бачу. Ну, то тут таксама яго не адбудзецца. У сённяшніх беларускіх рэаліях адмыслоўцы раяць па магчымасці прыбраць у наладах бяспекі акаунтаў сапраўдныя звесткі пра сябе, карыстацца VPN-ам і ананімайзерамі. Уладзімір Старыковіч, Белсат. А ніякай палітыкі, проста задача паставіць чалавека на месца. У новым зліве ад байполу гісторыя, як на замову былога міністра сельскай гаспадаркі Зайца, міністр унутраных справаў Кубракоў аддае падначаленым загад пераследаваць няўгоднага чалавека. Наша Ніва даведалася, што канфлікт адбыўся паміж 55гадовым Антонам Каліноўскім, жыхаром вёскі Узрэчча Дзяржынскага району, і Наталіяй Лагуновіч, дачкою былога міністра сельскай гаспадаркі і сённяшняга начальніка Магілёўскага аблвыканкаму Леаніда Зайца. Спрэчка разгарэлася з-за возера ва Узрэччы, вакол якога паставілі плот. Да вады стала не падысці. Каліноўскі пацвердзіў, што яго затрымлівалі на 3 сотняў і настолькі ж забіралі машыну. 7 гадоў калоніі прысудзілі 19гадоваму салдату Александру Караткевічу, які ў красавіку збег з палігону і некалькі дзён хаваўся ад міліцыі. Хлопца абвінавацілі ў пакіданні месца службы, згоне аўтамабіля, крадзяжы англійстрэльнай зброі, знішчэння яе маркіроўкі, а таксама супраціве службовай асобе. Сваю віну Караткевіч прызнаў часткова. Александр уцёк з палігону ў Берасцейскай вобласці на грузавіку, прыхапіўшы з сабою зброю. Аўтамабіль і салдата неўзабаве знайшлі у Вушацкім раёне Віцебскай вобласці. Пра яго месцазнаходжанне паведаміла мясцовая жыхарка. Валентин Стефанович, намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна» і віцэ-прэзідэнт Міжнароднай федэрацыі за правы чалавека, сёння адзначае свой 49-й дзень народзінаў. Валентин Стефанович і яшчэ 6 вясноўцаў цяпер за кратамі. Працягне Ігор Станкевіч. Валентин Стефанович за кратамі ўжо 3-й месяц. Сёння яго віншуюць тыя, каму ён дапамагаў, і калегі з беларускіх ды міжнародных праваабарончых арганізацыяў. Я вельмі паважаю вашу мужнасць. Перш за ўсё за тое, што вы не маўчыце, калі гаворка пра абарону правоў чалавека, дэмакратыі і свабодных выбараў. Хоць вы і занадта добра ведаеце наступствы дыктатуры. У ваш дзень нараджэння я хацеў бы сказаць вам, мы побач з вамі. Для гомельскага праваабаронцы Леаніда Судаленкі ды валанцёрак «Вясны» Тацяны Ласіцы і Марыі Тарасенкі пракуроры запатрабавалі ад 2,5 до 3 гадоў калоній. Іх вінавацяць у арганізацыі і рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, у фінансаванні ды рыхтаванні асобаў для ўдзелу ў такіх дзеяннях. Закрыты працэс праходзіць у судзе цэнтральнага раёну Гомля. Прокурор запрасіў па максімуму, і гэта азначае, што прыкладна такі вырак і трэба чакаць, але і сам Леанід лічыць, і досвед даводзіць, што ўсё ж такі ёсць шанец, што будзе крыху менш. Агулам у няволі 7 праваабаронцаў «Вясны». Найдаўжэй за ўсіх каардынатарка валанцёраў Марфа Рабкова. У СІЗА яна перахварэла на ковід, а на пахаванні бацькі яе не адпусцілі. Учора ўпершыню за 13 месяцаў ёй дазволілі спатканне з мужам. Марфа ощущает себя, конечно, видно, что она очень устала. Да, много раз повторяла то, что она очень хочет домой. Есть какие-то проблемы со здоровьем, и у нее лимфоузлы увеличенные болят после
после перенесенного коронавируса. Естественно, что условий для диагностики, для проверки здоровья там нету никаких. Арышты і ціск уладаў значна ускладнілі, але не спынілі працы арганізацыі. Вясноўцы па-ранейшаму вядуць маніторынгі судоў, складаюць статыстыку палітвязняў і антырэйтынгі суддзяў, якія ўдзельнічаюць у судовым канвееры. Хаця б мінімальны ўзровень, які можна зрабіць, гэта зафіксаваць гэтае парушэнне. Бо я шчыра веру, што прыйдзе даволі хутка той час у Беларусі, калі дзяржава будзе дапамагаць тым, чые правы былі парушаны, людзі будуць атрымліваць рознага кшталту кампенсацыі за парушаныя правы. Цяпер праваабаронцы вядуць кампанію «Фры вясна» за вызваленне сваіх калегаў. Каб падтрымаць зняволеных, можна даслаць ім лісты. Ігор Станкевич, Белсат. Свята самага галоўнага чалавека ў жыцці Дзень маці адзначаюць сёння ў Беларусі. Ён прымеркаваны да праваслаўнага свята Пакровы Найсвяцейшай Багародзіцы. Ці для ўсіх у Беларусі гэты дзень радасны? Ірына Дарафейчук. У Беларусі дзень маці, але не ўсе дзеці могуць сёння прытуліцца да сваёй матулі. Больше всего сумую по маме, потому что без нее пусто стало. Маці няпаўнагадовых Славаміра і Стаха, палізняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк, адбывае пакаранне ў калоніі. Актывістку затрымалі ва ўласнай кватэры 3 студзеня. Паліну затрымоўвалі ввогуле пры маім малодшым сыне Стаху, якому был той момент было 4 гады. Ён вельмі цяжка спрыняў гэтую падзею. Мы з ім былі разам пасля гэтага. Ну і кожную уначы ён па некалькі разоў просто падымаўся сярод ночы, падбегаў да ложка, дзе мы спалі з Палінай у спальні. І просто пытаўся, дзе мама. І на некалькі хвілін некалькі разоў нават плакаў. У гэткай сітуацыі без пяшчоты самага блізкага чалавека апынуліся дзясяткі, калі не сотні беларускіх дзяцей. Гэта небяспечна для псіхікі, кажа псіхолог Алла Марцінович, бо ў дзіцяці ў такіх умовах можа сфармавацца дэпрывацыя. Это лишение материнского тепла. Если мать уходит надолго, то в результате депривации могут быть последствия. Какие-то задержки, развитие каких-то там двигательных, сенсорных каких-то там ощущений и прочее. Это может быть психологические какие-то проблемы. Могут быть фобии, панические атаки. Пасля таго, як Андрэй Шарэнда мусіў з'ехаць з Беларусі ад крымінальнага пераследу, бацькоў дзецям замянілі бабулі, мамы, Паліны і Андрэя. Перажываць расстанне з любімым чалавекам і гадаваць дзіця дапамагаюць мамы і Вікторыі, жонцы палітвязня Эдуарда Пальчыса. Мне зараз мама дапамагае. І яна прыязджае да мяне з Беларусі таксама, каб быць са мной, дапамагаць па гаспадарцы і дапамагаць з дачкой. Калі я нараджала дачку, то са мной была моя свекроў, маці Эдуарда, таму таксама без дапамогі не засталася. Мы схіляемся перад самаадданай працай шматдзетных маці, якія ствараюць будучыню нацыі. Так напісана ў звароце Лукашэнкі да Дня маці. Пра ролю маці ды дапамогу шматдзетным сем'ям выказаліся ў афіцыйнай прэсе і высокія чыноўнікі. Але прыгожыя словы моцна разыходзяцца са справамі. Жанчын, нязгодных з сітуацыяй у краіне, затрымліваюць, караюць адміністратыўным арыштам і зняволеннем у калоніі, не зважаючы на малалетніх дзяцей. Ціснуць на шматдзетных, гэта просто нават думаць не трэба, просто цісне праз дзяцей і ці пасадзі маму і пакінь дзяцей адных без мамы. Тут вельмі лёгка уладзе ціснуць на шматдзетных. Каб падтрымаць тых жанчын, чые дзеці застаюцца за кратамі з палітычных матываў, фонд «Краіна для жыцця» зладзіў адмысловую акцыю. Віншуюць іх з Днём маці кветкамі. Прыемныя падарункі атрымалі ўжо больш за 200 маці-палітвязняў. Очень много получаем хороших отзывов со слезами на глазах, потому что это, наверное, очень трогательно. И в такой трудный для них момент, в такой трудный период испытаний для семьи, они получают такую маленькую частичку добра и заботы. И это очень важно. Кожная маці ў гэты дзень хацела б абняць сваё дзіця. І ўсім беларускім матулям, што чакаюць сваіх дзяцей, мы жадаем, каб гэта адбылося як мага хутчэй. Ірына Дарафейчук, Белсат. А якім будзе надвор'е заўтра у пятніцу 15 кастрычніка, пабачым на нашай мапе.